наші дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри! Ви бачите, що з нашим Сьомом? М'ячик усе катає, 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 катає. І так увесь вечір. Сьома, ну що ти робиш? О, Яна, феєчка, ви тут. Ой, а я не зауважив. Привітання. Привітання. І не тільки ми, усі тут. Ой, значить, усім салют. Але не перешкоджайте мені, я не повинен був спинятися. А треба нечто робити. Треба. Отдайте. Не отдадим. Нет. Ви мені увесь експеримент запсуєте. Покуль толком не розтлумачиш, чим ти тут займаєшся, не убачиш м'ячик. Уже 2 години за тобою назираєм і почали хвалюватися. Ой, ну що тут незрозумілого? Ну качу м'ячик по столі. Але на що? Ну-ка провериш. Що? Ой, тут треба ще по черзі розказувати. Ах, це довго, а у мене експеримент. Розказуй давай, а експеримент почекає. Ну, добре. Ми з сябрами сьогодні гуляли у веру-невіру. Ведаєте таку гульню? Так, коли треба відказати, віриш чи ні, у неї якесь ствердження. Ой, я ведаю, я ведаю. А які питання були? Ну, хочете, я вам некалькі задам? Так, давай. Одно такое. Чи верите ви, что язык синего кита важит более, чем слон? Ого! Один язык, как целый слон? Так! Ну, дык веришь? Не может такого быть. Вообще я не поверил. И побег до одного знакомого специалиста по морских живёлам. А и что? Оказалось, правда. Не может быть. Так, хоть и тяжко поверить. А какое другое питание? А, чи правда, что месяц сам светло не вылучая, а только отлюстровые солнечные? А, так, нам про это Нестор рассказывал. О, меня мусить тогда не было. И я сказал, не веру, бо тяжко уявить, что это так месяц вон як ярко по ночах светит. И что далее? Побег я у планетарий, как высветлить, кто прав. И оказалось, что не я. А, так ты кожное питание проверял на слово не веру. Ну так, на то и науковый подход, как еще проверять. Хіба гэта дрэнна? Зусім не дрэнна. Наадварот, добра. Каб не такія недаверы, як ты, Цёмачка, можна было б сцвярджаць, што, напрыклад, крокадзілы лятаюць. Ой. І замест валасоў кветкі растуць. І ўсе б у гэта веры. Так, а ты да кожнага пытання падыходзіш грунтоўна. І сам знаходзіш правільныя адказы. Ты малайчына. Дякую вам, сябры, за падтрымку. Мне вельмі прыемна. Бо калі я не паверыў у трэці сцвярджэнні і намерыўся яго правіраць, сябры сказалі, што болей не хочуць са мной гуляць. Бедненькі, засмуціўся. Яшчэ як. Якое было пытанне? Про вечный рухавик. Я не поверю, что его немагчыма зрабіць. Так вось чем ты займаўся увесь вечер, так? Да. И ты думал, что бясконца катаючы мячик можно стварыць вечный рухавик? А чаму не? Каб вы меня не спынілі, я б доказаў, что гэта магчыма. Ось, верніце мне мячик, буду працаваць. Цёмачка, чакай. Вечны рухавік, ён таму і вечны, што павінен працаваць заўсёды. І што? І я буду заўсёды? А калі есці захочацца, давядзецца ж спыніцца. А вы мяне будзеце карміць, пакуль я працую? Вы ж не адмовіцеся дапамагчы сябру. Мы, вядома, не адмовім табе, калі ты папросіш, але ты можаш стаміцца. Я? Не, я самы моцны, я не стамлюся. Упэўнены. На ўсе 100. Ну, аддайце мячык, час ідзе. Аддаем? Аддаем, калі ласка. Ура, Чома, рухавік запускаецца. А як жа мультик? Не спынішся нават яго паглядзець? Не, навука важнейшая. Ну-ну, а у нас адпачынак. Мультфільм, сябры. 3, 4. 1.
Ну, вось і ўсё, мультик скончыўся. А Тёма ўсё катае і катае свой мячык. Глядзі, Яначка, по-моему, наш рухавік хутка спыніцца. Нічога не спыніцца, рухавік. Мы бачым, ён працуе ў сне. Яначка, аднясем Цёму ў ложачак. Добра, да пабачэнні, сябры. Чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблок. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Закрывай, баю-бай.